Шпилькі, магніты і іголкі. Гэта далёка не ўвесь спектр, што спрабуюць на зуб самыя маленькія пацыенты. Працэдуру па вымане іншародных цел праводзяць у стацыянары. У дактароў дзіцячай абласной бальніцы ўжо сабралася цэлая калекцыя незвычайных прадметаў, праглынутых дзецьмі. Манет у ёй больш за ўсё. Непосредственную опасность вызывают агрессивные народные тела, конечно же. Часто глотают батарейки, особенно опасны они, если они заряженные батарейки. Они могут вызывать электрохимический ожог слизистых пищевода и желудка. Также не менее опасные какие-то колющие и режущие народные тела. Булавки, иглы, кусочки стекла. Замест канікулярнага адпачынку пасцельны рэжым і спакой. У Дзімы Леановича пералом указальнага пальца на левой нозе. Гіпс носить трэба 3 тыдні, так што аб актыўных гульнях прыйдзецца пакуль забыцца. Ребенок прыгал на батуте и зацепился, там где-то дырочка, наверное, была или что, и он пальчиком зацепился и перевернулся, там, сделал сальто, в общем. Начал болеть палец. Быстро всех приняли нас, выслушали, отправили в рентген-кабинет. Мы сходили, там тоже быстро снимок сделали. С пачатку года ў травмпункт Брэсцкай дзіцячай абласной бальніцы звярнуліся каля 8,5 тысяч хлопчыкаў і дзяўчынак. Сярод пациентов часцей за ўсё дети от 10 до 14 годов. Наибольший процент дети получают травмы в быту, это 61%. На втором месте идет уличные травмы у детей, 29%, ближе к 30, 29,89%. Спортивная травма 3%, приблизительно 3%. Отмечается стойкое снижение школьного травматизма. Нам прибавились оказание помощи укушенным животными и при укусах клещами, то бишь объем помощи увеличен. Плюс ко всему растет количество самого детского населения и доступность оказания помощи, соответственно, число обращений. У адрозненні ад рэспубліканскіх паказчыкаў на Брэшчыне зніжаецца колькасць дзіцячай смяротнасці. Па выніках 7 месяцаў у вобласці зарэгістраваны 11 выпадкаў гібелі дзяцей ад знешніх фактараў, 5 утапленняў, 3 гібелі ў дарожных аварыях і 2 падзення з вышыні. У мінулым годзе за аналагічны перыяд трагічных выпадкаў было 16. У рэгіёне дзейнічае план мерапрыемстваў па прафілактыцы дзіцячага траўматызму. Ён прадугледжвае шэраг удасканальванняў сістэмы маніторынгу і прафілактычных дзеянняў, больш цеснае ўзаемадзеянне медыкаў, педагогаў, міліцыі і іншых зацікаўленых структур. Спецыялісты адзначаюць, калі няшчасны выпадак ужо здарыўся, зыход сітуацыі залежыць ад правільнасці дзеянняў дарослых і хуткасці выкліку медыцынскай дапамогі. 5 случаев утопления, 3 травмы, дети погибли в ДТП и 2 падения с высоты. В республике в целом регистрируется рост гибели несовершеннолетних детей, поэтому создана целая программа межведомственной взаимосвязи по профилактике и предупреждению гибели детей на основе исполнения требований директивы президента о мерах по укреплению общественной безопасности и дисциплины. За лічбамі статыстыкі дзеці. Часцей за ўсё трагедыі магчыма пазбегнуць. Трэба для гэтага не так многа, быць больш уважлівымі да сваіх дзяцей. Евгения Мороз, Тыгран Акопян, тэлерадыёкампанія «Брэст».